І мы бачылі па нашых соцсетках, што ёсць, не ведаю, нейкая крыўда альбо нараканне на тое, што фестываль стаў нейкім суперпалітычным. Не ведаю, чаму ёсць сказ «стаў». Ён заўсёды вельмі шмат казаў пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Гэта таксама адзін з яго галоўных напрамкаў, каб як бы ствараць асяроддзе, людзі, якім неабыякова справа беларуска ў Рэспубліцы Беларусь. Па-трэцяе, вельмі часта чую таксама, што басовішча крутыя, а гэта якісьці палітычны. Басовішча заўсёды былі палітычным фестывалем, калі разумець пра гэта, што мы заўсёды казалі пра свабоды чалавека, правы чалавека і пра незалежную, непадлеглую, вольную Беларусь. БЧБшны сцяг быў заўсёды, я не разумею. Політыка, чи ми хочам, чи не хочам, ёсць часткай нашага жыцця. Падкаст «Тутака».